Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. У NBA няўмольна набліжаюцца традыцыйныя лютаўскія дэдлайн абменаў і выходныя ўсіх зорак. Даты, якія з'яўляюцца экватарам рэгулярнага чэмпіянату. Але зараз прыйшоў час распавесці вам пра тое, як прайшла другая палова студзеня ў найлепшай баскетбольнай лізе свету. Ну што, пагналі! Чым бліжэй дэдлайн абменаў, тым больш чутак пра магчымыя пераходы пачынаюць цыркуляваць у лізе і вакол яе. Брэндон Інграм, Майлз Тёрнер, Йонас Валанчунас і шмат іншых знаходзяцца пад пільнай увагай кіраўнікоў клубу NBA і інсайдараў лігі. Але галоўнымі гульцамі, магчымыя абмены якіх абгаворваліся ў другой палове студзеня, сталі Джиммі Батлер і Деаран Фокс. І калі эпапея з вайной Джимба супраць Хіт цягнецца ўжо больш за месяц, то навіна пра тое, што абмен Фокса перад дэдлайнам амаль вырашаная справа, усплыла ўсяго пару дзён таму. Так, раней хадзілі нешматлікія чуткі пра тое, што Деаран нешчаслівы ў Кінгс. Некаторыя нават нясмела і часткова звязвалі гэтую незадаволенасць Фокса са звальненнем перад самым новым годам галоўнага трэнера каманды Майка Брауна. Але цяпер пагаворваюць, што лідар каралёў ужо дакладна ведае, дзе хоча працягнуць кар'еру. І гэта не Сакрамента, а вядомы маладым іншапланетнікам Сан-Антонія. У 2026 годзе Деаран Фокс стане неабмежавана свабодным агентам. І, калі чуткі праўдзівыя, пакіне Кінгс. Думаю, дзеля таго, каб не згубіць сваю галоўную зорку задарма, босы каралёў і вырашылі паспрабаваць абмяняць яго цяпер. Ці прыяднаецца Фокс да Спёрс, альбо які-небудзь іншы клуб рызыкне выменіць яго, нават ведаючы, што праз год той збяжыць у Тэхас? Даведаемся менш чым за тыдзень. Пра пачатак вайны Батлера супраць Хіт, мэта якой пакінуць Маямі, я распавядаў вам у папярэднім выпуску праекту пра баскетбол па-беларуску. Але у другой палове студзеня ўсё стала толькі горш. Адбыўшы сяміматчавую дыскваліфікацыю, Джиммі пафасна павярнуўся ў склад каманды, выкарыстаўшы знакамітую фразу Майкла Джордана перад яго вяртаннем у NBA у 95-м. Але, як выявілася, гэта было не абвяшчэннем міру, а толькі кароткачасовым зацішшам перад сапраўдным штормам. Правёўшы 3 матчы, Батлер 22 студзеня прапусціў камандны пералёт, за што атрымаў яшчэ адно адхіленне на 2 гульні. Далей болей. На трэніроўцы ў панядзелак гульцу было паведамлена, што яго замяняюць у стартавым складзе на Хейвуда Хейсміта. Такога ганарлівы Джиммі ніяк не мог проста праглынуць. Ён дэманстратыўна пакінуў трэніроўку і клубную базу, за што атрымаў чарговую дыскваліфікацыю ад Хіт, гэтым разам на нявызначаны тэрмін. Кажуць, што пасля гэтага Маямі знізіла свае запросы на патэнцыйны абмен Батлера. Таму шансы пабачыць, як таксічны Джиммі пачынае нішчыць яшчэ адзін клуб NBA ужо ў лютым, значна павысіліся. Напрыканцы студзеня былі нарэшце канчаткова падведзеныя вынікі галасавання заўзятараў, гульцоў лігі і прадстаўнікоў СМІ. І мы даведаліся імёны ўсіх удзельнікаў сёлетняга матчу, а дакладней міні-турніру усіх зорак. Вось так выглядае пул All-Starаў усходняй канферэнцыі. А так заходняй. Апроч гэтага сталі вядомыя і ўсе ўдзельнікі міні-турніру ўзыходзячых зорак, найлепшыя навічкі і другагодкі лігі,
а таксама найлепшыя прадстаўнікі G-лігі, якія таксама з прошлага году бяруць удзел у гэтым мерапрыемстве. Абедзве гэтыя падзеі, як я распавядаў раней, будуць праходзіць у фармаце турніру з 4 камандамі-удзельніцамі. А як жа размяркуюцца гульцы па гэтым камандам, мы даведаемся ўжо зусім хутка. Драфт узыходзячых зорак адбудзецца ў ноч на 5 лютага, а драфт All-Starаў у ноч на 7. А таксама ў другой палове студзеня. Golden State Warriors у ноч на 21 студзеня пацярпелі найбуйнейшую паразу за апошнія 40 год сваёй гісторыі, прайграўшы Бостону з розніцай у 40 ачкоў. Лідар Аклахомы Шэй Гілджес-Александр у чарговы раз у гэтым сезоне абнавіў асабісты рэкорд рэзультатыўнасці ў кар'еры, набраўшы ў ноч на 23 студзеня 54 ачкі ў пераможным матчы супраць Юты. Даллас працягвае пакутаваць ад траўмавальнага праклёну. Апроч выбылага больш за месяц таму лідара Мэверыкс Лукі Дончыча, у канцы студзеня пераломы ног атрымалі асноўны цэнтравы каманды Дэрэк Лайвлі II і моцны форвард Максі Клебер. Да вясны мы іх дакладна не пабачым. Вось такой была другая палова студзеня у NBA. Да дэдлайну абмену засталося зусім не шмат. А якія ў вас чаканні наконт яго? Якія абмены жадалі б пабачыць вы? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!